Як навучыць дзіця самапавазе? З гэтым пытаннем канал МСН вяртаецца ў эфір і то з новай рубрыкай «Бацькоўскі компас». З рубрыкай, дзе мы будзем размаўляць пра сябе як пра бацькоў, пра нашых дзяцей і нашыя адносіны з імі. Калі вам гэтая тэма цікава, калі хочаце нешта даведацца, задаць нейкае пытанне, абмеркаваць нейкую сітуацыю, то, калі ласка, пішыце ў каментарах, і будзем актыўна на гэтыя бацькоўскія тэмы стасавацца. Ну, а сёння у мяне ёсць для вас ліст, які даслаў мне чалавек па ніку Алекс. Я не ведаю, Алекс гэта мужчына ці жанчына, але паколькі нікнейм мужчынскі, то буду да вас, Алекс, звяртацца як да мужчыны. Калі што, прабачце. Алекс даслаў мне вось такое пісьмо, вось такі ліст. Мяне цікавіць, як навучыць майго сына самапавазе. Ёсць з гэтым вялікая праблема. Ён вельмі часта прыслухоўваецца да чужых меркаванняў замест таго, каб слухаць сябе. Напрыклад, яму вельмі падабаецца рабіць розныя рэчы з гліны. Але ад сваіх знаёмых ён чуе, што, маўляў, гэта не мужчынская справа і лепей бы ён цікавіўся аўтамабілямі. Так вось, на жаль, сын да гэтага прыслухоўваецца. Як навучыць яго, каб ён верыў сябе? Разумею, што ёсць розныя меркаванні, але каб гэтыя меркаванні іншых людзей не мелі на яго ўплыву. Каб разумеў, што вось я такі, мне падаецца тое і тое, я жыву так і так, іду такім і такім шляхам, згодна з такімі і такімі прынцыпамі, і мне было ўсё роўна, хто і што там пра мяне кажа. Ось такі ліст атрымала я ад Алекса. Давайте паспрабуем разам гэтую сітуацыю парааналізаваць і адказаць на гэтае пытанне. Дзякую вам, Алекс, за тое, што расказалі гісторыю свайго сына. Давайте паспрабуем з ёю разабрацца. Ну, па-першае, я хачу пачаць так крыху здаля для таго, каб мы з вами так зразумелі і ўбачылі, што мы знаходзімся як бы на адным полі, да, у гэтай размове, да, што мы як бы аднолькава разумеем сітуацыю. Першы крок, які мы зробім, гэта скажам, што, напэўна ж, мы, Алекс, з вами абодва разумеем, што змены, вось наогул змены у чалавеку гэта нармальна. Мы змяняемся знешне, змяняемся таксама унутрана. Да? Мы можам мяняцца з узростам, і, напрыклад, я ўпэўнена, што калі вы паглядзіце свае фатаграфіі там з 5, 10, 15, 20 гадоў таму, вы скажаце, што цяпер я ўжо амаль што зусім іншы чалавек. Я па-іншаму адчуваю, іншыя тэмы мяне цікавяць ці непакояць, нейкія іншыя мэты ў жыцці, разуменне іншае і гэтак далей. Да? Можам змяняцца таксама пад уплывам нейкіх абставінаў, да? Напрыклад, пераезд у іншую краіну, і там змена працы і гэтак далей. Ну і можам мы таксама змяняцца пад уплывам нашага атачэння. Людзей, якія маюць на нас нейкі ўплыў. І тут мы зробім такі першае падсумаванне і скажам, што вось гэтыя змены, як такавыя, да, для чалавека гэта нармальна. Да? Мы не можам не змяняцца вось з цягам часу ці пад уплывам нейкіх абставін. Гэта нармальная такая жыццёвая з'ява. І тады, узяўшы вось гэтае слова «змяняемся пад уплывам атачэння», зробім наступны крок. І пагаворым пра тое, які ўплыў мае атачэнне на нас. Дадам, што з нашай далейшай перапіскі з Алексам я высветліла, што ягонаму сыну 15 гадоў. То бок мы кажам пра падлеткавы ўзрост. І вось тады наступны крок. Напэўна ж, мы з вами, Алекс, разумеем, да, што для падлеткаў вось гэты падлеткавы ўзрост, гэта ўзрост, калі яны вельмі канцэнтруюцца на тым, што пра іх думаюць, ці што пра іх кажуць людзі з іх атачэння. Іхнія аднагодкі, іхныя равеснікі. Да? У гэты перыяд, да, у падлеткавым узросце, равеснікі ствараюць так называемую рэферэнтную групу для чалавека, для маладога чалавека. То бок гэта група, гэта людзі, да якіх ён ці яна прыслухоўваецца, чыё меркаванне важна і гэтак далей. Больш за тое. Для гэтага ўзросту
характэрны вельмі моцны страх быць непадобным да іншых. Вось гэта цікава, бо нам падаецца, што кожны падростак неяк так вось імкнецца выдзеліцца, да, вось неяк так сябе праявіць, але насамрэч для іх у гэты перыяд вельмі важна быць у нейкім мейнстріме. Да? Можа, у нейкай субкультуры ці папросту ў нейкім вось мейнстріме такіх поглядаў, да, якія вось вакол яго ён чуе, да, ці яна, вось, якія вакол яго збіраюцца. І гэта, заўважу, гэта таксама ўзроставая норма. Да? Падлетак павінен праз гэта прайсці, каб стаць больш сталым, больш дарослым чалавекам. Гэта такая жыццёвая і ўзроставая норма. Прыслухоўвацца да таго, што пра мяне кажуць мае аднагодкі, ці мае равеснікі. І вось цяпер далейшы крок. Вось вы пішаце, што як зрабіць, каб сын ішоў сваім шляхам, і яму было ўсё роўна, хто і што там кажа. Вось з таго, што я казала раней, да, мы можам зрабіць выснову, што гэта вельмі і вельмі складана для падлетка. Да? Гэта амаль што немагчымая гісторыя. Думаю, вы згодзіцеся з тым, што і для дарослага гэта амаль што немагчыма. Да? Ці прынамсі гэта вельмі-вельмі складана, асабліва калі атачэнне даволі жорсткае, даволі такое, можа, таксічнае, даволі такое напорыстае, да? І вось захаваць свае прынцыпы, свае каштоўнасці, свой лад жыцця і гэтак далей, нават для дарослага можа быць вельмі складана. І даросламу ў гэтым дапамагае вось гэта ўнутраная апора. Да? Вось гэта, як кажуць, унутраны стрыжань. Да? Што я ведаю, што я раблю, я ведаю, што для мяне лепей, я вось, так трымаюся гэтага. Да? У падлетка гэты стрыжань, ён яшчэ толькі ў стадыі фарміравання, ён не сфармірованы да канца. Да? І таму чакаць ад таго, што вось падлетак будзе так упарта стаяць на сваім, перад сваімі аднагрупнікамі, аднагодкамі, да, якія кажуць яму там тое. Да? Ну, гэта складаная гісторыя. Гэта складаная гісторыя, і, напэўна, гэта не тое, што мы маглі б так, будучы разумнымі бацькамі, ад нашага падлетка патрабаваць, каб ён вось так стаяў на сваім і рабіў тое, што лічыць слушна. Бо часам ён яшчэ не ведае, што для яго слушна, што для яго добра і ці недобра. І далей з гэтага вынікае трэці крок, трэці пункт нашай размовы. Бывае, ось так, зноў звярнуся да вашых слоў, вы кажаце вось пра вось гэты прыклад з глінай, лепкай з гліны, і потым кажаце пра прынцыпы. Вось глядзіце, калі так прыслухацца, прычапіцца да гэтых словаў, мы зразумеем, што лепка з гліны не абавязкова мае быць прынцыпам чалавека. І вось тут мы павінны з вами, шаноўны Алекс, даведацца, а што азначае лепка з гліны для вашага хлопца. З аднаго боку, гэта можа быць гісторыя пра тое, што лепка з гліны гэта нешта вельмі важнае для яго. Гэта частка, як мы казалі, ягонай ідэнтычнасці. Гэта значыць, што калі мы яго запытаемся, хто ты, ён адкажа, да, можа, памімо ўсяго астатняга, але адкажа, я той, хто леплю з гліны. А можа нават паставіць гэта на першае месца. Кажа, я той, хто леплю з гліны, а яшчэ там бацькавы сын, а яшчэ школьнік, а яшчэ сябар такога-то, а яшчэ люблю там, не ведаю, рок і гэтак далей. Таму можа скласціся так, да, можа. Сітуацыя такая, што для вашага сына гліна, лепка – гэта частка ягонай ідэнтычнасці. І гэта адна справа. Іншы варыянт – гэта тое, што для вашага сына лепка – гэта, хобі. Да? А мы з вами ўжо зразумелі, што хобі могуць з цягам часу змяняцца. Спакойна, мы скажам, яшчэ калі гэта змена такая, спакойная, нармальная, ці калі трэба занепакоіцца. Усё наперадзе. І зараз мы паглядзелі на тое, што трэба бы нам гэта ведаць. І тады мы зробім чацвёрты крок, такі вельмі практычны. Зараз мы, зыходзячы ад гэтых 3 крокаў, якія зрабілі раней, будзем высвятляць, што ж нам у гэтай сітуацыі, вам як бацьку, рабіць.
І першы крок, які б я зрабіла, шаноўны Алекс, які раю зрабіць вам, гэта паразмаўляць з сынам на гэтую тэму. Але, як мы ўжо зразумелі, нам важнае не вашае меркаванне наконт гэтай сітуацыі і не маё меркаванне наконт гэтай сітуацыі, а нам важна меркаванне вашага сына. Што ён думае вось пра гэтую сітуацыю, што ён пад уплывам нейкіх іншых людзей занядбаў свае заняткі з глінай. Я думаю, што было варта пастроіць беседу, да, збудаваць эту размову такім чынам. Што мы скажам ему: слухай, сынку, да, скажам пры гарбаткі, такой спакойнай такой абстаноўцы, да, ніхто нікога не ругае, ніхто там не нервнічае і так далей. Да? І спакойна так паразмаўляць: слухай, я ось як бацька, да, бачу, што, слухай, што-то ты гліну сваю занядбаў, што-то табе там кажуць, всякія там машынамі цікавіцца і ўсё і так далей. Штосьці мяне вось гэта непакоіць, да? А як, сынку, гэта для цябе? Ці бачыш ты ў гэтым нейкую праблему? І вось тут гэта вельмі важнае пытанне і вельмі важны момант. Мы пытаемся ў вашага сына: сынку, як гэта для цябе выглядае? І вось тут, шаноўны Алекс, мы можам сутыкнуцца з рознымі варыянтамі адказаў. Адзін варыянт адказа, што ваш сын папросту скажа: не, татка, это для мяне не праблема. Не ведаю, можа, мне так важна і так добра знаходзіцца ў кампаніі гэтых людзей, да, і яны настолькі для мяне аўтарытэтныя і важныя, што я, гатовы там на нейкі час адкласці гліну, напрыклад, а буду з імі ўсё роўна там сябраваць і гэтак далей. Іншы варыянт, можа, для яго гліна сапраўды не з'яўляецца чымсьці вось гэтай часткай ідэнтычнасці, пра якую мы хацелі. Он скажаш: слухай, татка, што ты прыляпіўся да гэтай гліны? Сёння я паляпіў, заўтра я памаляваў, паслязаўтра я на велікі паганяў, потым яшчэ там музыкай увлёкся і гэтак далей. Гэта адно з маіх хобі. Захачу — вярнуся, а не захачу — не захачу. Вось, паразмаўляць ім на эту тэму. Бо можа стацца так, што для вас падаецца, што яму вельмі важна з гэтай глінай займацца, можа, для яго гэта не так. І важна бы вось гэтую пазіцыю высветліць. І вось калі ваш сын з нейкіх прычынаў скажа: слухай, татка, для мяне гэта не праблема, тут нам трэба будзе з вами, Алекс, зрабіць вельмі важны, складаны, але вельмі важны крок. Сказаць: окей, сынку, тады я гэтую справу пакідаю. Калі ты гэта праблемай не лічыш, окей. Да? Прычым зрабіць гэта не тое, што з асуджэннем. Ладно, калі ты не лічыш гэта праблемай, і ладно, тады я таксама не буду лезці. Да? Зрабіць гэта вельмі шчыра. Бо калі наша з вами мэта, Алекс, зрабіць так, каб сын абапіраўся на сябе, каб ён чуў сябе, каб ён разумеў, што ён перажывае. Неблага б, напэўна, яму стварыць знешняе вось гэтае атачэнне, дзе ён будзе пачуты, дзе ягонае слова будзе залічана да важных словаў і гэтак далей. То бок, у гэты момант, калі ён скажа, што не праблема, мы спакойна скажам яму, што: окей, сынку, маё вуха заўсёды да тваіх паслугаў. Калі раптам штосьці зменіцца, калі захочаш пра нешта паразмаўляць, да, пра гэтую сітуацыю, калі ласка, прыходзь, з табою пап'ем гарбаткі, мы з табою паразмаўляем, чым смагу дапамагу і гэтак далей. І ўсё, і гэтую справу больш не чапаем. Можа быць іншая сітуацыя. Можа быць сітуацыя, што на ваше пытанне, ці гэта для цябе, сынку, праблема, а ваш хлопец скажа: так, гэта праблема, так, мне гэта не падабаецца. І тады, шаноўны Алекс, мы зробім наступны крок, і мы не будзем яму адразу казаць: ага, значыць, тады я парашаю гэтую сітуацыю вось так і вось так. Не, нашаму хлопцу, як мы выяснілі, да, яму 15 гадоў, ён амаль што дарослы. І ў гэтым узросце, насамрэч, і значна раней, аб гэтым скажам пазней, мы можам у яго запытацца: сынку, ці патрэбна табе нейкая дапамога? Ці патрэбна табе нейкая дапамога ў гэтай сітуацыі? Калі ты лічыш гэтую сітуацыю праблемай, ці патрэбна табе нейкая дапамога? І вось тут мы зноў даём яму слова. Мы зноў даем яму магчымасць выказацца на гэтую тэму, неяк асэнсаваць, адрэфлексіраваць гэтую сітуацыю. І ён можа зноў ж такі сказаць: не, татка, слухай, я зразумею, што мне тут не падабаецца гэтая сітуацыя, але я яе выпраўлю неяк сам. І тады Алекс зноў
адступіцца і скажа: окей, калі спатрэбіцца нейкая дапамога, прыходзь. Можа такая сітуацыя здарыцца, што ваш сын адкажа: так, мне патрэбна нейкая дапамога. І тады мы зноў, шаноўны Алекс, не будзем бегчы папярод бацькі ў пекла, да? Не будзем яму казаць: ага, ну тады мы зробім гэта і гэта. Не. Мы запытаемся ў вашага амаль што дарослага сына: сынок, а якая дапамога табе патрэбна? Якая і ад каго? Это два вельмі важных пытання. Можа такая сітуацыя здарыцца, шаноўны Алекс, што дапамога патрэбна, але патрэбна дапамога не вашая. Можа, ён паразмаўляе з нейкім іншым сваім знаёмым, сябрам, і той яго неяк падтрымае. Да? Можа, я ведаю такія выпадкі, калі дзеці, вось прыкладна такога ўзроста, як ваш сын, казалі бацькам: слухай, знайдзі мне псіхолага, знайдзі мне спецыяліста, з якім я паразмаўляю на гэтую тэму. Ну і тады можна зрабіць тое, аб чым ён просіць. То бок, першае, гэта чыя дапамога патрэбна, ад каго ты гэтай дапамогі патрабуеш. І калі раптам кажацца, што татка, мог бы ты мне дапамагчы, да? Тады мы зададзім наступнае пытанне: слухай, а як я магу табе дапамагчы? І вы разам са сваім сынам, да, удвух на роўных выпрацоўваеце нейкі план дзеяння. Што б яму магло ў гэтай сітуацыі дапамагчы? Ну, можа, вы дапаможаце яму неяк павысіць значнасць вось гэтых ягоных вырабаў. Можа, вы разам будзеце цяпер іх выстаўляць у Інстаграм, прадаваць, і ён будзе атрымліваць кішэнныя грошы з гэтых продажаў. Альбо, можа, ён скажа: татка, давай разам з табою лепіць. Ну і тады вы будзеце лепіць разам. Або, можа, яшчэ нейкія варыянты, да? А можа, ён скажа: слухай, давай разам пашукаем нейкую секцыю, да, ці нейкі кружок, у якім людзі займаюцца лепкай, і такім чынам знойдзецца нейкае атачэнне, якое будзе падтрымліваць яго ў гэтым ягоным занятку. Магчыма, і так. То бок, галоўнае, мы высвятляем, па-першае, ці гэта для яго праблема, і мы будзем гатовы да адказа, што гэта не праблема, і тады мы гэта пакінем. Калі праблема, то ці патрэбная нейкая дапамога. Калі дапамога патрэбная, то чыя і якая менавіта. І такой размовай мы, па-першае, высветлім гэтую сітуацыю, па-другое, мы запусцім у вашым сыне рэфлексію, запусцім такое, каб ён сам задумаўся над гэтай сітуацыяй, да, і прыняў нейкія рашэнні ў гэтай сітуацыі. Ну і па-трэцяе, што вельмі важна, мы створым вось гэтую прастору, дзе сына чуюць, дзе да яго меркавання прыслухоўваюцца, дзе за яго не вырашаюць, а даюць яму магчымасць вырашыць гэтую сітуацыю і гэтак далей. І вось такім чынам, я думаю, што гэтая сітуацыя разруліцца. А калі у вас ёсць падобныя нейкія сітуацыі, бо вы пішаце, што часта вось гэта адбываецца, да, вось такая сітуацыя, што ён далучаецца да меркавання іншых людзей, то вось тое, што мы зрабілі, да, уключылі яму рэфлексію, далі яму прастору, дзе ён можа абапірацца на сябе, такім чынам мы трэніруем яго на тое, каб ён больш да сябе прыслухоўваўся. Вось такая гісторыя. Дадам яшчэ, канешне ж, да, што вось такія размовы можна ўключаць не толькі ў сітуацыі, калі ён не прыслухоўваецца ці прыслухоўваецца да нейкага меркавання, а таксама ў іншых. Ужо 15 гадоў, уже даўным-даўно. Пара, да, размаўляць з хлопцам на роўных. У чымсьці параіцца з ім, у чымсьці пачуць яго меркаванне, у чымсьці яму дапамагчы, падтрымаць, да, задаць нейкія пытанні, цікавіцца ягоным жыццём і вось такім чынам узмацоўваць у ім вось гэты ўнутраны стрыжань, да, пра які мы з вами ўжо паразмаўлялі. Это такі першы дадатковы момант. Ну і апошні, это тое, што, канешне ж, вось такія размовы, да, можна весці з дзецьмі не толькі якім 15 гадоў, а значна раней. Насамрэч, ужо калі дзіця набывае спасобнасць такой асознанай камунікацыі, да, калі яно
вас разумее, можа вам так асэнсавана адказаць, ужо можна пакрысе вось такія пытаннячкі дзіцятку падкідваць. Канешне, мы не чакаем, што адразу дзіцятка ў 3 гады ось так вось все разложыць па палічках і скажа: так, для мяне праблема, так, я хачу вось такой дапамогі ад таго-то, ад таго-то. Не, канешне, не. Але, напрыклад, мы там бачым, што дзіцятка нават 3гадовае, з чымсьці расстроена, плача. Тады мы можам яго спытаць: што табе дапамагчы? Можа тебе абняць? Мы прапаноўваем у такім узросце, мы прапаноўваем варыянце. Можа, давай абдымемся, а можа, мы давай з лялькамі пагуляем, а можа, давай там у вакенцы паглядзім, можа, пойдзем там нешта смачнае там пакушаем і так далей. Вось. І мы такім чынам вось запускаем пакрысе вось эту рэфлексію у дзяцей. Вучым іх разумець саміх сябе. І гэта вельмі важны навык, які заўсёды нам у жыцці прыдасца. Вось такое у нас сёння атрымалася абмеркаванне. Калі ласка, сябры, пішыце ў каментарах, што вы аб гэтым думаеце, што думаеце пра сітуацыю з Алексам. Калі у вас ёсць нейкія свае сітуацыі ці пытанні, то таксама прыносьце іх у каментары. Ну, а вы, шаноўны Алекс, калі нешта яшчэ не засталося незразумелым, штосьці яшчэ хацелася б удакладніць, то таксама пішыце, ну і потым расказвайце, як гэтая сітуацыя будзе у вас развівацца надалей. Ну, таксама, калі вам гэтае відэо было цікава, то, калі ласка, паставце яму лайк, распавядзіце сябрам, распавядзіце, што пачалася новая рубрыка «Бацькоўскі компас». Таксама падпішыцеся на канал, калі вы яшчэ не з намі, і давайце падтрымліваць адно аднаго, бо гэта мае сэнс.